Кася, вось яшчэ гэта табе цудоўна падыдзе. Ой, і мне так здаецца. А я хочу что-нибудь самое-самое блескучее. Добрага ранку. Ля-ля-ля. Дзяўчынкі, ау, вы тут? Ой, Лесик, прывітанне. І усім нашим глядачам салют. Прабачце, мы так захапіліся. Ага. А гэтыя пацеркі і бранзалеты вы можете пералічваць бясконца. Ты маеш рацыю, Лесіча. А цяпер раскажыце мне, прыгажуні, навошта вы тут выставу ўпрыгажэнняў наладзілі? А мы собраліся... Варочка, не гавары яму. А чаму? Лесик много будзе ведаць, хутка старым стане. Так, а ну хутенька кажыце, што вы тут задумалі? Толькі паабяцай, што ты за намі не ўчэпішся. Пакуль не раскажаце, што да чаго, я вам адказ даваць не буду. Ну, добра. Пара, раскажем? Лесик, мы збіраемся на дыскатэку. Ага. А на якую? Нас запросил один знакомитый диджей. Ух ты, і я з вами. Я вельмі люблю танцаваць. Прабач, Лесчик, але мы атрымалі асабістае запрашэнне. А вы не выдумляете? А з чаго ты ўзяў? Ну, усіх знакамітых людзей я ведаю. З многімі на канферэнцыях розных сустракаюся, а многіх па энцыклапедыях ведаю. Вара, а наш диджей у якой энцыклапедыі можа быць? Пра энцыклапедыю не ведаю, але ў кнізе рэкордаў Гіннеса яго імя ёсць. О, Дзяўчынкі, у вас знаёмы з кнігі рэкордаў Гіннеса і вы маўчыцё? мы ж не выхваляемся, як некаторыя. Гэта ты каго маеш на ўвазе? Не хвалюся, Лесчик, не цябе. Нашага рэкардсмена диджея клічуць Арчі. І чым ён так знакаміты, ваш Арчы? А тым, што свой першы рэкорд Арчі зафіксаваў, калі яму было 4 гады. Нічога не разумею, як можна паставіць рэкорд у такім узросце? Не вельмі проста, але магчыма. Я прапаную спачатку паглядзець мультфільм, а потым мы цябе, Лесик, пазнаёмім з нашым новым сябрам. Так. Паказвайце свайго рэкардсмена. Вось, глядзі. DJ so funky, man. The J, the A, the R, the C, the D, the J, the H, the I, the E, the D, the J, the A, the R, the C, the D, the J, the H, the I, the E. Нічога не разумею. Як такое можа быць? А вось так і можа. Хлопчык з самага дзяцінства чуў у доме музыку. Яго бацькі музыканты? Яго бацька знакаміты диджей. І хлопчык спачатку навучыўся ставіць музычныя дыскі, а потым хадзіць. І ў 4 гады яму дазволілі цэлую гадзіну круціць музыку на вялікай дыскатэцы. І ці многа людзей яго чула? Ну, у той раз 20 чалавек. О, не вельмі многа. Гэта было тады. А зараз на яго выступленне не ўзяць квіток. Таму што ўсе жадаюць паглядзець на юны талент. Арчі пачаў з музычнай гадзіны, а потым падоўжыў сваю дыскатэку. І цяпер ён можа самастойна працаваць на дыскатэках для самых розных людзей. Прычым на яго дыскатэках гучаць не дзіцячыя песенькі. А якія? Самыя сучасныя хіты. Аднойчы диджей Арчі прымаў удзел у фестывалі, на якім было 7000 гледачоў. Лесик, мы табе ўсё расказалі. Здаецца, што так. Тады мы з Варачкай пабяжым. Хочацца як мага хутчэй на такую дыскатэку трапіць. Пойдзем, Касечка. Эй, дзяўчынкі, вы куды? Эй! У ганком! А пачакайце, я з вамі! А дзе мой бантик? Вы яго не бачылі? Што? На маім вушку? Зусім забылася, што яго прычапіла. Всё, пабегла даганяць. Так, вы тут мой камп'ютар не бачылі? Я не магу без яго. Мне трэба ўвесь час на сувязі з усім светам быць. Напэўна, ён у другім пакоі. Дзяўчынкі пабеглі, а добраранак на каго пакінулі? Яны няхай ляцяць да сваіх рэкардсменаў. А я буду з вамі, сябры, і пакажу адзін вельмі цікавы мультфільм.
Сядайце утульней, будзем разам глядзець. Ой, Дзяўчынкі? А вы нічога не пераблыталі? Гэта добра ранак, а не аэрапорт. мы пераблыталі толькі час. У нашага сябра зараз абед, а пакуль мы прыляцім, ноч будзе, вось. Мы вырашылі вылецець ноччу, каб раніцай да нашага знаёмага Арчы завітаць. А я хацеў гледачам свой рэкорд паказаць. Які такі рэкорд? Дыджэйскі. Гэта як? Лесік, ты таксама можаш быць дыджэем? Яшчэ якім? Я магу не толькі музыку ўключаць, але і любы музычны інструмент замяніць. Ой, Лесик, мне здаецца, што ты выхваляешся. Лесік, мы цябе просім падзяліцца сваім талентам. Калі ласка. Браво, Лесік, малайчына! Цябе трэба ў кнігу рэкордаў упісаць. Ды не трэба, я больш патрэніруюся, яшчэ не тое змагу. А нас навучыш? Калі пажадаеце. Пажадаем. Вара, мы пачнём урокі Лесіка зараз жа. А як жа наш знаёмы дыджэй Арчы? Ён жа будзе нас чакаць. Няхай садзіцца ў самалёт і ляціць да нас у госці. Правільна, тады і нашы гледачы з ім пазнаёмяцца. І мы самі запросім яго на нашу дыскатэку. Толькі трэба падрыхтавацца як след. Ага. Няма нічога прасцей. Слухайце мяне і ўсё атрымаецца. Лепш слухайце мяне. Я ў танцах цудоўна разбіраюся. Давайте кожны ўнясе свае прапановы. Правільна, калі сабраць усе самыя лепшыя прапановы, атрымаецца самая лепшая дыскатэка ў свеце. І ўсіх нашых гледачоў мы на яе запрашаем. Павесялімся ад душы. А пакуль мы не распачалі дыскатэку, давайте паглядзім які-небудзь вясёлы мультфільм. Давайте глядзець. У каго якая любімая літара? У мяне, вядома, К. З гэтай літары маё імя пачынаецца. А у цябе, Лесік? Мяне нават не ведаю, што адказаць. Гавары К. Чаму? Гэта ж не першая літара майго імя. Усё роўна літара К самая лепшая. Ты, Варочка, так не лічыш? Чаму? Лічу, не ўсе літары падабаюцца, таму што з іх можна скласці імёны ўсіх маіх сяброў. А хто твой лепшы сябар? Ну, вядома, я. Што за пытанне? А я? І Кася, і Лесік, вы мае самыя лепшыя сябры. І мне вельмі прыемна праводзіць з вамі час. А вам, дзяўчынкі і хлопчыкі? А ў мяне будзе вялікая просьба да ўсіх нашых гледачоў. Калі ласка, сёння трошкі больш часу правядзіце са сваімі сябрамі. І няхай і ў вас, і ў вашых сяброў будзе цудоўны настрой на ўвесь дзень. І давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку. У нашым добраранку!